Добрый день, поважанае гаспадарства. З вами Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі, палітычныя аналітыкі Паўлюк Быкоўскі. Паўлюк, прывітанне. Вітаю вас. І Александр Класкоўскі. Александр, добрый вечер. Александр. Добрый вечер. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта усебеларускі народны сход і рэха расійскіх пратэстаў. Давайте спачатку пачнем са сходу. Вот сёння Тутбай апублікаваў нататку пра тое, што ў пляне законатворчай дзейнасці на 2021 год фігуруе пункт фактычна пра змену статусу усебеларускага сходу. Ну вот, як мы памятаем, напрыканцы мінулага году Лукашенко гаварыў пра тое, што трэба вось этот усебеларускі сход ператварыць в нешта такое вот орган улады, фактычна канстытуцыйны орган улады. Потым вот гэтыя канстытуцыйныя размовы нібыта сцішыліся, і ўжо размова ішла пра тое, што вот этот канстытуцыйны сход сёлетні, который адбудзецца фактычна праз некалькі тыдняў, і он будзе такі, ну, як бы традыцыйны даволі, што разгледзяць план на пяцігодку, наколькі ён быў выкананы, разгледзяць на мінулую і все. Павлюк, вот на ваш погляд, все ж таки якім будзе сёлетні усебеларускі сход? Той, які вот адбудзецца ў лютым. Ну, глядзіце, я спачатку хацеў бы адгукнуцца на паведамленне Тутбай, бо в указе от 4 студзеня об плане законопроектной дзейнасці сказано, што депутаты мусяць до лістапада распрацаваць паправкі в закон об зменах у закон о республиканских и мясцовых сходах. Гэты закон у нас прыняты у 2006, калі не памыляюсь, годзе, і фармальна, калі яго прымалі тады, казалі, што гэты закон мусіць якраз і увесці ў законныя рамкі всебеларускі народны сход. Але вот ці для всебеларускага народнага сходу гэтага закона мала, ці увогуле гаворка ідзе пра нешта трэцяе, не абавязкова нават пра увядзенне нейкага новага статуса для всебеларускага народнага сходу, бо самі паправкі пакуль не распрацаваныя, ёсць агульныя проста накірунак. І разам з тым, паколькі у тым же самым плане прысутнічаюць запланаваны паправкі в закон об урадзе, то гэта вельмі блізка да выказвання Александра Лукашэнкі, калі той пасля сочынскай сустрэчы спачатку казаў пра змену канстытуцыі, а потым пачаў казаць, што, можа быць, вам гэтых паўнамоцтваў і дастаткова, і казаў, што карыстайцеся тымі паўнамоцтвамі, што і ёсць. Паколькі паправкі і в закон об республиканских и мясцовых сходах і паправкі в закон об урадзе насамрэч гэта да канстытуцыі, а раней гаворка ішла пра тое, што трэба памяняць канстытуцыю. І вот у самім указе аб скліканні всебеларускага народнага сходу няма спасылкі на тое, што даручаецца разгледзець паправкі в канстытуцыю, ці яны там будуць апублікаваны. Там сказана пра вызначэнне ці адабрэнне курса, які реалізуецца в Рэспубліцы Беларусь. Александр, ну вот мы все з вами утрох памятаем, што першы усебеларускі сход ён якраз і зацвердзіў, ну, у пэўным сэнсе зацвердзіў, ухваліў, скажем так, змены ў Канстытуцыю у далёкім 96 годзе. Ён не меў канстытуцыйнага статусу, але вот некую такую ролю. Вот на ваш погляд, цяперашні сход, які адбудзецца 11-12 лютага, ён некую такую функцыю таксама будзе выконваць? Ці не? Ці это хутчэй як усе астатнія, усе наступныя сходы пасля першага? Думаю, што не, калі адказваць коротко.
Глядзіце, тады ў 1996 годзе, наколькі я памятаю храналогію, на пачатку Лукашенко наважыўся змяніць канстытуцыю, правесці рэферэндум. А потым ужо, паколькі было вострае супрацьстаянне з тагачасным Вярхоўным Саветам, то Лукашенко шукаў сабе нейкае апірышча ці імітацыю гэта апірышча. І тады вось у палацы спорту быў гэты гіганцкі сабраны народны сход у ягоную падтрымку, каб вось выглядала так, што ў гэтым супрацьстаянні з Вярхоўным Саветам усё ж народ на баку народнага харызматычнага прэзідэнта. Цяпер сітуацыя іншая. Вось летась у жніўні, верасні яшчэ, магчыма, калі перасякаўся з Пуціным у Сочы Лукашенко, тады яшчэ было горача, прыпякала, тады былі вось гэтыя шматтысячныя пратэсты, і Крэмль церабіў і казаў, што, ведаеш, толькі дручкамі, мусіць, ты гэту праблему не вырашыш, давай думай пра нейкае манеўраванне, пра нейкае падабенства дыялогу і прапануй народу, каб трошкі гэтыя жарсці астудзіць, нейкую канстытуцыйную рэформу. Тады, магчыма, Лукашенко і прыкінуў, што недзе там цераз паўгода збярэм гэты народны сход і працягнем праз яго гэтыя канстытуцыйныя змены. Ці хаця б касцяк гэтай канстытуцыі зацвердзіў. Але глядзіце, што адбылося з таго часу. З аднаго боку Лукашенко здушыў, ці ён лічыць ва ўсякім разе, што здушыў гэтыя пратэсты, пытанне невідавочнае, ці яны адновяцца зноў, і асобная тэма. А з іншага боку, глядзіце, як выбухнула ўсё ў Расіі пасля арышту Навальнага. І гэта таксама козыр для Лукашэнкі. Першы козыр, што, глядзіце, я без усялякага манеўравання, без усялякіх тут дыялогаў узяў, проста і закруціў гайкі, і ўсё, сітуацыя пад кантролем. А другі козыр, вось вы мяне шмат вучылі, ведаеце, а глядзіце, як у вас ўсё гэта шуганула. Так што яшчэ невядома, каму каго трэба вучыць. Карацей, ён не спяшаецца цяпер. Вот, дарэчы, працяг вашай думкі, сапраўды, калі ён вядзе нейкі дыялог з Крамлём канцэптуальны, то ён можа сказаць, вы вот рэформу зрабілі ў мінулым годзе, у 2000 годзе, і што, так сказаць, дапамагла вам рэформа прадухіліць тое, што вот сёння адбываецца. Не дапамагла ж, так можа і не варта, так сказать, и мне гэта рабіць, і не вучыце меня жыць, так бы мовіць. Вось. Павлюк, як вы лічыце, вот все ж таки какой-то палітычны, я не ведаю, ход, вынік, вот реакцыя на тое, што адбывалася ў Беларусі, ці магчымае, што ўсё ж таки гэты всебеларускі сход зробіць, акрамя, скажем, падтрымкі Лукашэнкі, вот тое, пра што казаў, так намекаў Воскресенскі, мы ж разумеем з вами, што Воскресенскі гаворыць не ад сябе, калі ён намекаў на амністыю. Вы не лічыце, што Лукашенко можа зрабіць такі ход, абвясціць амністыю? Юрий, я думаю, что Воскресенский про амнистию и про змены ў Конституции и некие там палітычныя рэформы казаў у кастрычніку і ў лістападзе. Пазней ён все больш стаў казаць про то, что только Александр Лукашенко выратуе беларускую дзяржаву. Увогуле, дыскурс у таких праўладных колах даволі моцна памяняўся, і зараз про необходность змены Конституции и про некие такие политичные авансы оппонентам Александра Лукашенко никто уже так особливо и не выказывается. Только когда уже за язык потягнут, зловили и сказали, что у вас же ранее такая позиция была. Вот. Тому я думаю, что все ж таки на сегодняшний момент это не запрограммовано, мягко кажучи. Тыя прадстаўнікі кіроўнага рэжыма, з якімі мне давялося камунікаваць, увогуле кажуць пра тое, што пры магчымасці мы бы не разгойдвалі лодку такімі вот прапановамі. Лепей мы захаваем статус-кво так, як ён ёсць на сёння, і, магчыма, зачысцім прастору, каб не было увогуле ніякіх пратэстаў, і тады ніхто не будзе прымушаць нас мяняць канстытуцыю, там нейкія трансфармацыі рабіць. Гэта таксама абсолютно зразумелая і лагічная пазіцыя таго боку, і таму я не магу сказаць, што зараз
мы абавязкова сутыкнемся са зменай канстытуцыі. Але калі ўсё ж таки на всебеларускім народным сходзе з'явіцца прапанова па зменах канстытуцыі, то тут ужо трапляецца сітуацыя, якую Лукашенко, напэўна, не хацеў бы, бо калі ён раней казаў, што гэту канстытуцыю нельга аддаваць чужому прэзідэнту, ён меў на ўвазе, што папраўкі трэба для таго, каб нехта іншы прыйшоў, а вось яму б і гэтай канстытуцыі дастаткова. А значыць, калі у нас уносіцца новая канстытуцыя, то Лукашенко збіраецца сыходзіць. А калі збіраецца сыходзіць, то трэба паглядзець, хто прыйдзе на яго месца, і тут атрымліваецца храмая качка, не зусім в амерыканскім сэнсе, як это апісваецца, але тым не менш нешта такое падобнае і магчымы расколу эліты і гэтак далей. Я не думаю, што сёння лаялісты зацікаўлены ў расколе эліты і спробах нешта такое складанае рабіць, як змена канстытуцыі. Александр, а можа быць больш простае тое дадзеным выпадку размовы ідзе не столькі о канкрэтнай прапанове амністыі, а ўвогуле о нейкай, скажем так, лібералізацыі, ці прынамсі аб спыненні этого катку, так сказать, рух якога мы бачым весь час. Бо нядаўна асудзілі людзей за акцыю, калі я не памыляюся, 14 ліпеня, калі не зарэгістравалі бабарыку. То есть як свой час Лукашенко сказаў, што кожнага прыгадаем, кожнага прыпомнім і кожнага пакараем. На ваш погляд, в этой ситуации какой-то зрабіць ход, что мы подавили мятеж, бунт там, и теперь, покольки мы один народ, у нас год адзінства, давайте будем адзіныя, давайте мы как-то все-таки знойдем поразумение. Это можа у нешта увасобіцца на этом всебеларускім сходе, ці без сувязі з всебеларускім сходом? Я не выключаю, што ўсё дараваць. Гэта можа з трыбуны сходу, з вуснаў нейкага дэлегата, Васкрасенскага ці інша прагучаць, але не абавязкова гэта ж назаўтра пачне рэалізоўвацца. Лукашенко можа атрымаць, так бы мовіць, карт-бланш на ўсялякі выпадак. Я думаю, дзве думкі. Першая, трэба ж іх дадушыць, трэба сапраўды дайсці да кожнага, як савецкім часам казалі, толькі цяпер ужо это рэпрэсіўныя органы даходзяць, не прапагандысты, а рэпрэсіўныя органы да кожнага. І сапраўды, каб запомнілі надоўга, каб усе баяліся, гэта адна логіка. Іншая логіка, што з эканомікай усё горай становіцца, захад будзе ўзмацняць санкцыі, а патрэбны нейкія грошы, там еўрабонды ці нешта, хоць штосьці, каб яны далі, і таму нейкая гульня на заходнім кірунку таксама патрабуецца. І дзеля гэтага такі выпрабаваны прыём, як торг палітзняволенымі, акурат пасуе. Таму я думаю, што можа на всякий выпадак такую опцыю сабе атрымаць Лукашенко на сходзе, што народ сказаў, што можна праявіць літасць, але гэта не абавязкова назаўтра увасобіцца ў нейкія канкрэтныя рашэнні. Лукашенко ў прыватнасці будзе глядзець, як будзе разгортвацца сюжэт вясной. Таму што да гарачай вясны з аднаго боку мы бачым, рыхтуюцца і апаненты рэжыму, з іншага боку і АМАП рыхтуецца, даклаў кіраўнік Балаба, што таксама гатовы, як ён там сказаў, адэкватна ці сіметрычна адказаць, хоць у іх болей часцей асіметрычна атрымліваецца, але карацей рыхтуюцца. Таму я думаю, што увогуле, канешне, логіка ў рэжыму рэпрэсіўная, але гэта не выключае пэўных тактычных манеўраў. А зараз все ж таки до этого рэха, вы якраз написали артыкул, што Лукашенко атрымаў падарунак. В выглядзе гэтых пратэстаў ніхто, зразумела, не збіраўся ему этот падарунак принести, и апошняе, пра што думаў, скажем, той же Навальны, это інтарэс Лукашэнкі, але паводле вас так атрымалася. А у чым гэтыя падарункі могуць быць увасоблены?
Ну, гэта падарункі, натуральна, ў метафарычным сэнсе, хаця і ў матэрыяльным таксама, таму што я думаю, што цяпер падтрымка Масквою Лукашэнкі стане большай ва ўсіх сферах. Сутнасць такая, што Лукашенко, ён жа рэфрэнам паўтараў апошнія месяцы, і вось гэта было вялікае інтэрв'ю расійскай корэспандэнцыі тэлеканала «Расія-1», ён там казаў, што чакайце, вось гэта і да вас прыйдзе, што захад, маўляў, ударыў па Беларусі, але ж канчатковая мэта гэта Расія. І вось як у ваду глядзеў. Натуральна, гэта у такой канспіралагічнай логіцы ўсё выглядае заканамерна. Насамрэч, вось у каго ёсць галава на плечах, людзі разумеюць, што беларускія пратэсты былі ўнутранымі чыннікамі, выкліканы фальсіфікацыямі, брутальнасцю сілавікоў. Гэтаксама і расійскія пратэсты былі выкліканы вось гэтымі дубаломнымі дзеяннямі расійскіх уладаў у дачыненні да Навальнага. Ну, але ж канспіролагі кажуць, што і там, маўляў, гэта ўсё захад муціць ваду. І ў гэтай логіцы атрымліваецца, што Лукашенко меў рацыю, і таму атрымліваецца, што абодва гэтыя кіраўнікі у адной лодцы. І Путін, і Лукашенко. Сёння у Беларусі, заўтра ў Расіі ўспыхваюць гэтыя пратэсты, таму трэба трымацца разам. Ну і потым глядзіце, ёсць яшчэ такі аспект, што гэта гісторыя з Навальным аб'ектыўна пагаршае дачыненні Расіі з Захадам. Там не столькі, калі ўжо казаць цынічна, пераймаюцца, можа, лёсам Навальнага, колькі тым, што гэты навічок, хімічная зброя, для іх гэта страшэнныя рэчы, ну але факт тое, што гэта псуе дачыненні Расіі з Захадам. І зноў жа гэта тады аб'ектыўна збліжае два рэжымы, беларускі і рускі. Мы ў адным акопе, мы ў адной лодцы. Лукашенко заўжды гэта дзяўбе, і цяпер дзеля гэта яшчэ болей падстаў. Павлюк, а як вы лічыце, вот якім можа быць гэтая рэха? Можа быць, як бы все ж таки оно може бути інакш, ну, умовно кажучи, расійський протест, так сказати, натхніць беларусаў, бо я думаю, што все ж таки пэўны элемент натхнення ён у гэтым быў. Так як вот, дарэчы, сёлета вот в гэтыя дні спаўняецца дзесяцігоддзя вот этих каскаду арабскіх рэвалюцыяў. І там таксама казаць пра выпадковасць, што яны вот просто так супалі, ну не зусім, напэўна, таму што блізкія народы, культурна блізкія, палітычныя сістэмы блізкія, і таму, когда ад Туніса в Египет, ад Египта в Бахрейн, ад Бахрейна в Ливию, Сирию, я думаю, что это, ну, какие-то внутренние связи. Также и в Беларуси с Россией. От Беларуси пошел импульс в Россию, магчыма, он вернется. Коли, так сказать, белорусы натхнятся, что вот и российцы с нами, и они, так сказать, одну справу з нами робят. Это з одного боку, а з другого боку, ну, може у Путіна просто зараз як бы часу, так сказать, рук не хопить допомагать Лукашенку, и у него свое як бы клопоты. Гэта як бы фактори, якія, ну, як бы пагаршаюць становішча Лукашэнкі. А вот Александр казаў пра тыя, якія паляпшаюць. А на ваш погляд, які тут баланс? Ну, мне падаецца, што, канешне, пэўнае натхненне бывае, перацякае праз межы, але тут хутчэй мне спадабаліся словы Павла Лабкова в рэпартажы на тэлеканале «Дождь», які казаў, што тут у нас на Пушкінскай маленькі Мінск зрабілі, пра разгоны і гэтак далей. І трэба зазначыць, што Маша Барзунова, якая у тым же самым рэпартажы выступала, могла параўнаць мінскія і маскоўскія ці там расійскія пратэсты і кажа, што ў Мінску было значна горш. І гэта даволі важны фактар. Па маскоўскім меркам тыя пратэсты былі не такія вялікія, у іх былі большыя, але пакаранні, рэпрэсіі там былі большыя, чым яны прывыклі. І гэта, конечно, выклікае пэўныя асацыяцыі з Беларусю, але у Беларусі все ж таки ахоп больше і ахоп рэпрэсій больше. Гэта я пра не натхненне, а пра тое, як аўтарытарныя лідары все ж таки вучацца адзін у аднаго і знаходзяць пэўныя паразуменні. Што тычыцца перавагу, які атрымае кіроўны рэжым у Беларусі? Я, шчыра кажучы, не думаю, што Масква так уж актыўна трымаецца з Александра Лукашенко. Яна хутчэй не дае яму утануць. Але калі б яны так хацелі яму дапамагчы, то, магчыма, Беларусь бы атрымала кампенсацыю за атручаную нафту,
вот Украіна атрымала, а Беларусь все, мы уже не чуем про гэта нічога. Беларускі бок не прызнаваў долгі за газ, а тут пасля сочынскай сустрэчы мусіў прызнаць і атрымаць крэдыт, каб заплаціць Газпрому, а Газпром кажа, нам яшчэ і працэнты і пеню плаціце, калі ласка, яшчэ гэта не заплачана, і цана на газ у нас не такая нізкая, то бок тыя інструменты, якія Масква звычайна выкарыстоўвае для умацавання свайго ўплыву на суседнія краіны і ў прыватнасці на Беларусь, яны не паказваюць, на мой погляд, тое, што Масква уж так хацела бы разняволіць Александра Лукашенко. Хутчэй яна трымае яго ў кулацэ. Не дае, каб тут усё выбухнула, але разам з тым і не дае яму разгарнуцца. Таму, я думаю, такая сітуацыя і захаваецца. І калі у Москве будуць далей казаць, што Александр Лукашенко не выконвае сочынскую дамову пра трансфармацыю рэжыма, то цалкам верагодна, што могуць узнікнуць і новыя нейкія непаразуменні, і трэба глядзець, як будзе разгортвацца сітуацыя. У Расіі ў гэтым годзе парламенцкія выбары, і іх это моцна будзе цікавіць, і хутчэй за ўсё не будзе так шмат увагі да Беларусі, а гэта значыць, што і не так шмат грошай на Беларусь яны будуць даваць. Разве што калі ў нас узнікне такая нагода, каб зрабіць вялікую перамогу для Пуціна і прадэманстраваць яе перад парламенцкімі выбарамі. Але я, шчыра кажучы, не бачу такога механізма, які маглі бы задзейнічаць маскоўскія палітыкі ў Беларусі вот зараз. Таму думаю, што хутчэй за ўсё будзе захоўвацца статус-кво і будуць усе чакаць, як жа Александр Лукашенко, кіроўны рэжым будуць выкручвацца, якія будуць пратэсты ўвесну і да чаго это все прывядзе. Александр, я так разумею, што ў Павла крышачку іншы погляд, бо тыя аргументы, пра якія ён сказаў, што і там і кампенсацыю за брудную нафту не плацілі, і в прынцыпе цэну на газ далі не самую сяброўскую, але это все было до 23 студзеня. 23 студзеня штосьці в этом памяняе? Бо, ведаеце, калі, так сказаць, браты па зброі, што называецца, браты па змаганні з рэвалюцыйнай заразай, то, можа быць, тут уже можна і адкрыць, так сказаць, кашель, што называецца. Ці нельга? Ці это, як бы, асобныя праблемы, вот на ваш погляд? Гэта звязаныя праблемы, я думаю. І яшчэ адзін момант, дарэчы, хачу адзначыць, вось Паўлюк згадаў там пра сочынскія дамоўленасці. Некаторыя эксперты кажуць яшчэ, што існуе такі план Пуціна Патрушева, што нібыта вось Патрушев, вядомая расійская персона, прылятаў летась у жніўні ў Мінск і паставіў перад фактам. Вось такі план, і там у прыватнасці, калі казаць коротка, транзіт улады і іншы чалавек мусіць заняць крэсла прэзідэнта. Так вось цяпер Крэмль страчвае маральнае права наязджаць у гэтым плане на Лукашэнку. Таму што, вось як вы, Юрый, зазначылі, нібыта Крэмль пастараўся ўтрэсці ўсе канстытуцыйныя пытанні, зрабіць усё ціп-топ, і бачыце, ўсё адно прарвала, ўсё адно выбухнула. Таму я думаю, што у Лукашэнкі цяпер ёсць спадзевы на тое, што Крэмль не будзе так ціснуць з гэтымі вось пытаннямі. Вы ж памятаеце, што праядаў плех і Лаўров, там, і Пяскоў, і сам Пуцін пару разоў згадываў, што яны так з'едліва казалі, праявіў жа ініцыятыву Александр Рыгорович, ён жа мусіць заняцца зараз гэтымі пытаннямі канстытуцыйнай рэформы, дыялогу. Так вось цяпер, я думаю, што трохі злезуць, не будуць так на яго насядаць, і ўжо для яго гэта палёгка. І ў плане матэрыяльным, таму што калі хістаецца рэжым у Расіі, то не трэба, каб яшчэ захістаўся ў Беларусі. Гэта звязаны адным ланцугом. Два рэжымы, два аўтарытарныя кіраўнікі, і таму з логікі Пуціна трэба апошняга хаўрусніка цяпер падтрымліваць. Таму што калі ў адной краіне сапраўды пачне перамагаць вуліца, то гэта уяўляе непасрэдную пагрозу для аўтарытарнага рэжыму і ў другой краіне. Добра, дзякуй вялікі Паўлюк, дзякуй вялікі Александр. Я думаю, што мы яшчэ не аднойчы вернемся да гэтай тэмы, а пакуль я нагадаю нашим слухачам, што за тым, як падзеі будуць развівацца, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабоды.